Мовы отыгрываюць найважную ролю для забеспечэння самабытнасці чалавека і груп людзей і іх мірнага суіснавання. Яны служаць адным за стратэгічных фактараў прагрэсу ў дасягненні ўстойлівага развіцця і гарманічных узаемаадносін паміж глабальнымі і мясцовымі умовамі. Толькі усебокавае прыняцце шматмоўя дасць усім мовам магчымасць здабыць сваё месца ў свеце, ахоўленым працэсамі глабалізацыі. Сёння ў свеце існее каля 6000 моў, і 43% з іх знаходзяцца пад пагрозай знікнення. Толькі некалькі сотняў моў адыгрываюць бачную ролю ў сістэмах адукацыі і дзяржаўнай сферы, і менш за 100 моў выкарыстоўваюцца ў свеце лічбавых тэхналогій. Шматмоўныя і шматкультурныя грамадства існеюць дзякуючы сваім мовам, якія перадаюць і захоўваюць традыцыйныя веды і культуры на ўстойлівай аснове. Міжнародны дзень роднай мовы, заснаваны рашэннем 30-й сесіі Генеральнай канферэнцыі ЮНЕСКА ў лістападзе 1999 года і азначаецца 21 лютага з 2000 года штогод з мэтай абароны моўнай і культурнай разнастайнасці. Беларуская мова – дзяржаўная мова Рэспублікі Беларусь нароўні з рускай, дапаможная мова некаторых муніцыпалетаў Польшчы. Беларуская мова мае статус дапаможнай мовы нароўні з афіцыйным польскім у 5 гмінах на паўсёдным усходзе падляшскага ваеводства. Неважна, з якой мы краіны, на якой мове гаворым і як выглядаем. Усе мы людзі і усе мы аднолькавыя. Давайце проста паважаць адзін аднаго. Гэтаму свету трэба больш дабра, і толькі мы можам яго стварыць.